Mnożycielu, Wszechmocny, święty i niepojęty, bądź uwielbiony. Amen. Chwała mocy Twym brzmieniem, chwała Bogu, który jest. Chwała Bogu, który był i który przychodzi. Jezu Chryste, stałego ocalenia. Jezu Chryste, stałego ocalenia. W Tobie nasza nadzieja. Jezu Chryste, Odkupicielu, Wszechmocny, święty i niepojęty, bądź uwielbiony. Amen. Chwała mocy dziękczynienie, chwała Bogu, który jest. Chwała Bogu, który był i który przychodzi. Jezu Chryste, stałego ocalenia. Jezu Chryste, stałego ocalenia. W Tobie nasza nadzieja. Duchu Święty, Pocieszycielu, Wszechmocny, święty i niepojęty, bądź uwielbiony. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Мы, дарагія, збіраемся на святой Імшы у дзень нядзелю, у дзень, якім Езус Хрыстус уваскрос дзеля таго, каб нам, падлеглым граху і смерці, вярнуць жыццё вечнае. Прагнем у гэты святочны дзень праслаўляць Бога, сваёй малітваю дзякаваць Яму за ўсе дабрадзействы, якія чыніць у нашым жыцці, таксама перапрашаць Яго за нашую невернасць і прасіць у тых патрэбах і інтэнцыях, якія носім у глыбіні свайго сэрца. Сёння першая нядзеля месяца, нядзеля адарацыйная. Пасля святой імшы пойдзем ва ўрачыстай эўхарыстычнай працэсіі, сведчачы сваю веру ў прысутнасць Бога сярод нас. Традыцыйна нядзельная святая імша, цэлебраваная у інтэнцыі за парафіян. Буду даручаць кожнага з вас апецы Божай і прасіць, каб Пан Бог благаславіў на жыццёвых шляхах. Другая інтэнцыя сённяшняй святой імшы — інтэнцыя кола кружанцовых. Молімся за удзельнікаў, за іх блізкіх, а таксама прадстаўляючы Богу патрэбы іх сэрца. На пачатку святой імшы, узгадваючы свой уласны хрост, прымем пакрапенне свянцонаю вадой, будзем прасіць Бога, каб дапамагаў нам быць вернымі Духу Святому. Wszechmogący wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia, także nasze dusze zostały oczyszczone, otrzymały zadatek życia wiecznego. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie, Odnów nas źródło laski i broń od wszelkiego zła nasze dusze i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem i otrzymać Twoje zbawienie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pokrop mnie, Panie, hyzopem, a stanem się czystym. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleje. Zmiłuj się nade mną, Boże, miłosierdziu swoim. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pokrop mnie, Panie, hyzopem, a stanę się czystym. Omyj mnie, a nad śnieg wybieleje. Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Amen. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty przez uniżenie się Twojego Syna podźwignąłeś upadłą ludzkość. Udziel swoim wiernym duchowej radości i spraw, aby oswobodzeni z niewoli grzechu osiągnęli wieczne szczęście przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання книги пророка Захарії. Так кажа Пан: Радуйся моцна, дачка Сіёна, весяліся, дачка Ерузалема. Вось кароль твой ідзе да цябе. Справядлівы і збаўчы, пакорны, які едзе на асле, на асляняці, дзіцяці асліцы. І знішчу калясніцы з Ефраіма і коні з Ерузалема, і зламаны будзе баявы лук. І ён абвесціць народам мір, і валадарства ягонае будзе ад мора да мора, і ад ракі аж да краёў зямлі. Гэта Слова Божае. Bogu niech będą dzięki. Będę Cię wielbił, Boże mój Królu. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu, i sławił Twoje imię przez wszystkie wieki. Każdego dnia będę Ciebie błogosławił i na wieki wysławiał Twoje imię. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu. Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu. Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi święci. Niech mówią o chwale Twojego Królestwa i niech głoszą Twoją potęgę. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu. Pan jest wierny we wszystkich swoich słowach i we wszystkich dziełach swoich święty. Pan podtrzymuje wszystkich, którzy upadają i podnosi wszystkich zgnębionych. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, вы не ў целе, але ў духу, калі толькі Дух Божы жыве ў вас. Калі ж хто не мае Хрыстовага Духа, то не належыць яму. Калі Дух таго, хто васкрасіў Хрыста з мёртвых, жыве ў вас, дык той, хто васкрасіў Хрыста з мёртвых, ажывіць і вашыя смяротныя целы праз Духа Свайго, які жыве ў вас. Таму, браты, мы не даўжнікі цела, каб жыць паводле цела. Бо калі жывяце паводле цела, то памрэце, а калі забіваеце духам учынкі цялесныя, жыць будзеце. Гэта Слова Божае. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Wyslawiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice królestwa objawiłeś prostaczkom. Алелуя, У той час, адказваючы, Езус сказаў: «Праслаўляю Цябе, Ойча, Пан неба і зямлі, што Ты схаваў гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта дзецям. Так, Ойча, бо такая была Твая добрая воля. Усё перададзена мне Айцом маім, і ніхто не ведае Сына, апроч Айца, і ніхто не ведае Айца, апроч Сына і таго, каму Сын захоча адкрыць. Прыйдзіце да мяне, усе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой для душаў вашых, бо ярмо маё любае і цяжар мой лёгкі». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Паважаныя браты і сёстры, чуем у Евангелі сёння слова Езуса Хрыста: «Прыйдзіце да мяне, усе спрацаваныя, абцяжараныя, і я супакою вас». Літургія слова сённяшнюю нядзелю дапамагае нам зразумець наша хрысціянскае жыццё ў святле таямніц Божага валадарства. Гэтыя месіянскія таямніцы, схаваныя ад фарысеяў і кніжнікаў, былі абвешчаныя прарокамі, спраўдзіліся у асобе Езуса Хрыста, адкрытыя яго вучням, і сёння працягваюць абвяшчацца Хрыстовым касцёлам для тых, хто змагаецца з выклікамі сённяшняга свету. У энцыкліцы Evangelii Gaudium папа Францішак напісаў: «Тым не менш, мы не можам забываць, што большасць мужчын і жанчын нашага часу жывуць дзень за днём у стане нястачы, які мае цяжкія наступствы. Пэўныя паталогіі ўзрастаюць, страх і адчай ахопліваюць сэрцы многіх людзей. Радасць жыцця часта знікае, узрастаюць непавага і гвалт, а сацыяльная няроўнасць становіцца ўсё больш відавочнай». Браты і сёстры, у гэтым кантэксце, паколькі суцяшальнымі з'яўляюцца словы Езуса, якія мы чулі ў сённяшнім Евангелі: «Прыйдзіце да мяне усе, хто патрабуе, спрацаваныя, абцяжараныя, і я супакою вас, і знойдзеце спакой душам вашым». Мы павінны уважліва прыслухацца да гэтых суцяшальных слоў, каб не паддавацца ілжапрарокам, якія распаўсюджваюць страх, распаўсюджваюць трывогу, неспакой, а нават і нявер'е. Яны таксама імкнуцца прымусіць замаўчаць нас і галасы, якія заклікаюць да веры і надзеі. Браты і сёстры, наколькі рэалістычнымі і адначасова поўнымі надзеі з'яўляюцца словы прарока Захара, якія мы сёння пачулі ў першым чытанні. Ён не адмаўляе цяжкія часы выгнання, разбурэння храма і немагчымасці свабодна вызнаваць веру. Аднак ён не дазволіў сабе акунуцца ў бясплодны песімізм і меў адвагу абвясціць, што сам Бог першы звяртаецца да прыгнечаных і знясіленых людзей. Прарок Захарыя заклікае да новай надзеі, да новай радасці ў сувязі з набліжэннем Месіі. І хоць прышэсце Месіі адбылося праз некалькі стагоддзяў, перспектыва яго прышэсця выклікала радасць і надзею ў сэрцах вернікаў. Толькі веруючае сэрца псалміста, так глыбока параненае цернем жыцця, але здольнае сузіраць праявы Божай моцы ў гісторыі выбранага народа, магло спяваць: «Пан падтрымлівае ўсіх, хто падае, і ўздымае ўсіх, хто прыгнечаны». І хоць, як нагадвае нам другое чытанне, разбуральная сіла граху і яго наступстваў усё яшчэ пануе ў жыцці сёння, дар багатага адкуплення ўжо наш. Калі Хрыстус жыве ў вас, то цела мёртвае з-за граху, а дух жывы з-за праведнасці. Браты і сёстры, хрысціянская надзея нараджаецца з таямніцы адкуплення. «Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас, і знойдзеце спакой душам вашым». Менавіта ў Хрысце чалавечае сэрцы знаходзяць гэты спакой і суцяшэнне. Браты і сёстры, адкажам сёння на пытанне самі сабе: ці ўсвядамляем мы гэта? Святы Аўгусцін пісаў у сваіх споведзях: «Бо ты стварыў нас для цябе, і неспакойнае сэрца нашае, пакуль не спачне ў табе». Ці верым мы ў гэта? Асабліва калі страх, няўпэўненасць, цяжкасці жыццёвыя сустракаюць нас у жыцці. Ці давяраем мы Пану, ці шукаем адказаў, можа, у картах таро ці гараскопах? Ці ўсё яшчэ верым мы, што можам усё вырашыць, можа, самі? Браты і сёстры, ці маем мы таксама звычку прыносіць Господу сваю стомленасць, свае пакуты, выклікі, цяжары? Ці з'яўляюцца яны часткай нашых штодзённых малітваў? Ці з'яўляюцца яны часткай духоўнай ахвяры, якую мы прыносім на алтары падчас кожнай нядзельнай эўхарыстыі? Безумоўна, чулі, а магчыма, нават сустракалі, можа, сярод сваіх родных ці знаёмых людзей, якія адышлі ад Бога, адышлі ад рэлігіі, ад касцёла, таму што ў часы цяжкасцяў, якіхсьці выпрабаванняў яны не памяталі або не даверыліся Езусу, ягоным словам: «Прыйдзіце да мяне усе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце супакой душам вашым». Яны не ўлічвалі, што гэтыя словы былі таксама адрасаваныя для іх. Сённяшняе Евангелие — гэта частка вучэння Езуса пра таямніцу Божага валадарства, якая так фундаментальна звязана з нашай асабістай гісторыяй. У кантэксце абвяшчэння таямніц Божага валадарства Езус таксама заклікае нас глядзець на яго як на таго, хто прыйшоў, каб аб'явіць волю Айца і ісці з намі па шляху да нябеснай айчыны, менавіта беручы нашы цяжары штодзённага жыцця, нашы пакуты у яго збаўчыя абдымкі. «Прыйдзіце да мяне, усе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас». Амен. Panie Boże, zachódź. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany, i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo. I wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Праз Езуса ціхага і пакорнага сэрцам скіруем да Бога супольныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён наследаваў пакору і лагоднасць Збавіцеля. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за нашу айчыну, каб яна, вольная ад насілля і шкодных звычак, добра развівалася. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх спрацаваных і абцяжараных, каб яны знаходзілі суцяшэнне ў Езусе Хрысце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсю нашу парафіяльную супольнасць, каб добры Бог нам благаслаўляў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся у інтэнцыях усіх колаў, членаў колаў жывога ружанца, нашай парафіяльнай супольнасці, аб асаблівай апецы Маці Божай і ўсіх неабходных дарах і ласках. Цябе просім. Молімся за памерлых з нашай парафіяльнай супольнасці, памерлых, якія належалі да колаў жывога ружанца у нашай парафіі, для памерлай Валянціны Меховіч у 26-ю гадавіну ад яе смерці, каб мелі поўны ўдзел у нябеснай хвале. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы вучыліся ад Езуса ціхага і пакорнага сэрцам і знайшлі ў ім спакой для сваіх душ. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы і напоўні нас Тваім Духам праз Хрыста, Пана нашага. Cóż Ci, Jezu, damy za Twych łask strumienie, serca Ci składamy, korne dziękczynienie. Panie nasz, króluj nam, Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, niech nas oczyści ofiara, którą Tobie składamy, i niech z dnia na dzień doskonale nas w prowadzeniu życia godnego nieba. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. I z duchem Twoim. W górę serca. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, Miłosierny Boże, w którym żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. W czasie naszej doczesnej pielgrzymki doznajemy Twojej dobroci w codziennych potrzebach i nosimy już sobie zadatek życia wiecznego. Mając bowiem pierwsze dary Ducha, przez którego wskrzesiłeś z martwych Jezusa, spodziewamy się wiekuistego udziału w misterium paschalnym. Dlatego z wszystkimi aniołami wychwalamy Ciebie z radością wolając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie się sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swojego na całej ziemi, składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostolów Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i wniebowstąpienie oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wyjrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą, Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i męczennikami i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Leona, naszego biskupa Włodzimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa nasze zmarłe bracia i siostry oraz wszystkich, którzy w Twoje lasy odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwalą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Jezusa ukrytego mam w sakramencie czcić, wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć. Wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć. On się nam daje cały, z nami zamieszkał tu. Для Его боскай хвалы жыццё пасвенцім Яму. Для Его боскай хвалы жыццё пасвенцім Яму. Вяру ў кожны трэба, змыслы і розум свой, бо тую ж няма хлеба, то будто Езус мой, бо тую ж няма хлеба, то будто Езус мой. Тому ciągle Hosanna, śpiewa anielski chór, a ta cześć nieustanna, to dla nas biedny wzór, a ta cześć nieustanna, to dla nas biedny wzór. Dzielić z nami wygnanie, Jego rozkosze są. Niechże z Nim przebywanie będzie radością mą. Niechże z Nim przebywanie będzie radością mą. On niebo mojej dumie, On zna, co smutku łzy. Powie. Назавше, назавше, назавше в серцю мим, назавше, назавше, назавше в серцю мим. І Крулю Єзу завше в серцю мим. І Крулю Єзу завше в серцю мим. Назавше, назавше, назавше в серцю мим, назавше, назавше, назавше в серцю мим. Молимся ще. Поусилeni tak wielkimi darami prosimy Cię, Boże, spraw, abyśmy korzystali z łaski dającej zbawienie i nigdy nie przestawali Cię wielbić przez Chrystusa, Pana naszego. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем: пятніцу і суботу 10-11 ліпеня прыпадаюць дыцэзіяльныя ўрачыстасці Найсвяцейшай Панны Марыі Тракельскай, каралевы нашых сем'яў. У гэтыя дні санктуарый у Тракелях чакае усіх жадаючых. Расклад імшаў у гэтыя дні будзе ў Тракелях наступны: святыя імшы ў пятніцу о гадзіне 18:30 і о гадзіне 24, а паўначы імша з працэсіяй. Таксама у суботу о гадзіне 7:30 з раніцы і у 10 гадзін урачыстая святая імша. Паміж імшамі будуць набажэнствы і канферэнцыі. Калі хто мае жаданне, прагнення, сардэчна запрашаем. У суботу свята святого Бенедыкта Абата, апекуна Еўропы. У сераду знага ксяндза Яна Варанецкага, 10-ы месяц пасля яго смерці. Усіх сардэчна запрашаем памаліцца за памерлага пробашча парафіі. У наступную нядзелю святая імша ў капліцы у Палянах а гадзіне 14. Вечарнія імшы, прыпамінаем, у будні дзень у нашым касцёле цэлебруюцца а гадзіне 18:30. Інтэнцыя жывога ружанца на месяц ліпень. Папская інтэнцыя аб павазе да чалавечага жыцця. Дыцэзіяльная інтэнцыя за біскупа Уладзіміра, пастара нашай дыяцэзы, і ўсіх святароў. Дзякуем за ахвяраванні, якія складаеце на патрэбы нашага касцёла і нашай парафіі, таксама за ахвяры, якія прыносіце на плебанію. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. Да сакраманту сужанства ў нашай парафіі рыхтуюцца Алексей Ордаш і Карына Данілевіч, абодва Ашмяны. Арцём Булаўскі, Дар'я Барадулька, абодва Ашмяны. Уладыслаў Тулько, Ашмяны, Ангеліна Варанецкая, Маладзечна. Усіх аб'ява трэцяя. Хто ведае пра якія-небудзь перашкоды, дзеля якіх гэтыя маладыя людзі не могуць уступіць у сакраментальны сужанскі саюз, мае абавязак павядоміць мясцовых душпастараў. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Уладыслаў Гулецкі, 17 гадоў, Анелія Ляпёшкіна, 15 гадоў, Марыя Акута, 86 гадоў, Марыя Нікадон, 84 гады. Вечны адпачынак рачы ім даць, Пане. Ці ніх адпачываем в покої. Даверым нова распачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Столькі было б аб'яваў, жадаю добрага адпачынку сёння і плённага тыдня працы. Праз хвіліну будзе працяг выстаўлення Найсвяцейшага Сакраманту, памолімся словамі літаніі і вырушым у эўхарыстычнай працэсіі вакол касцёла. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з Духом Твоїм. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Oto ofiara spełniona. Bogu niech będą dzięki. О Збавче гостия годна чти, co люд до niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę pomoc, ześlij nam jednemu w Trójcy, władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas. Niech on czystym życiem swym w ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Eleison, Kyrie eleison. Jezu, пачуй нас, Jezu, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над нами. Сыне, Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, Езу, Сыне Бога Жывога, Езу, адлюстраванне Айца, Езу, яснасць святла вечнага, Езу, Валадару хвалы, Езу, Сонца справядлівасці, Езу, Сыне Панны Марыі, Езу наймілейшы, Езу найцудоўнейшы, Езу Божа моцны, Езу, Ойча будучага свету, Езу, вястуне вялікай рады, Езу наймагутнейшы, Езу найцярплівейшы, Езу найпаслухмянейшы, Езу ціхі і пакорны сэрцам, Езу, узор чыстасці, Езу, які любіш нас, Езу Божа супакою, Езу, даўца жыцця, Езу, узор цнотаў, Езу, які прагнеш душаў нашых, Езу Божа наш, Езу, прытулак наш, Езу, Ойча убогіх, Езу, скарбе верных, Езу, добры пастар, Езу, святло праўдзівае, Езу, мудрасць прадвечная, Езу, дабрыня бязмежная, Езу, дарога і жыццё нашае, Езу, радасць анёлаў, Езу, валадар патрыярхаў, Езу, настаўнік апосталаў, Езу, вучыцель евангелістаў, Езу, мужнасць мучанікаў, Езу, святло веравызнаўцаў, Езу, чыстасць паннаў, Езу, карона ўсіх святых, будзь да нас літасцівы, даруй нам, Езу. Будзь да нас літасцівы, выслухай нас, Езу. Ад усяго злога выбаў нас, Езу. Ад граху усялякага выбаў нас, Езу. Ад гневу Твайго, ад подступаў сатаны, ад духа нячыстасці, ад смерці вечнай, ад занядбання натхненняў Тваіх, праз таямніцу святога ўцелаўлення Твайго, праз нараджэнне Тваё, праз дзяцінства Тваё, праз найсвяцейшае жыццё Тваё, праз труды Твае, праз крывавы пот і муку Тваю, праз крыж і пакінутасць Твае, праз знясіленасць Тваю, праз смерць і пахаванне Тваё, праз уваскрашэнне Тваё, праз унебаўшэсце Тваё, праз Тваё устанаўленне Найсвяцейшай Эўхарыстыі, праз радасці Твае, праз хвалу Тваю, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Езу. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Езу. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, Езу. Езу, пачуй нас, Езу, выслухай нас. Молімся. Усемагутны Божа, адары нас боязю і бясконцай любоўю да Твайго святога імя, бо Ты ніколі не пакідаеш без апекі тых, каго ўзмацняеш у трываласці любові сваёй, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. оршак бялым, Цябе попраз окранг земи, з глембі серця і з дола, глоси люду згодзоними, wielbi święta pieśń Kościoła, niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo wiekuiste, z Duchem Wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś, o Chryste, Tyś rodzica Syn z wiek wieka, by świat zbawić swoim zgonem, przyoblekłszy się w człowieka, nie wzgardziłeś Panny łonem, Tyś pokruszył śmierci wrota, stał jej ościem męki dobie i rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie. Po prawicy siedzisz Boga, w chwale Ojca Syn jedyny. Lecz gdy zabrzmi trąba sroga, przyjdziesz sądzić ludzkie czyny. Просим, слудзы ласк niegodni, wspomóż obmyj grzech, co plami, gdyś odkupił nas od zbrodni, drogiej swojej krwi strugami, ze świętymi w blaskach mocy, wiecznej chwały zlej nam zdroje. Zbaw, o Panie, lud sierocy, błogosław dziedzictwo swoje. Rządźcie broń po wszystkie lata, prowadź w niebios błogie bramy. My w dzień każdy władco świata, imię Twoje wysławiamy. Po wiek wieków nieustannie, pieśń, co sławi Twoje czyny. O w dniu onym racz nas, Panie, od wszelakiej ustrzec winy. Zjaw swą litość w życiu całym, tym, co żebrzą Twej opieki. Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłaś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie. My chcemy Boga, Panno Święta, o usłysz